На змену маразам прыйдзе адліга. У бліжэйшыя дні умовы надвор'я будуць вызначаць цёплыя паветраныя масы, якія паступаюць з паўднёвага захаду Еўропы. Тэмпература паветра будзе на 5-7 градусаў вышэйшай за кліматычную норму. Нягледзячы на тое, што ў бліжэйшай ночы ў рэгіёне слупок тэрмометра апусціцца да адзнакі ў мінус 11, ужо заўтра ў дзень будзе каля нуля. Не абыдзецца без ападкаў. Падчас усяго працоўнага тыдня прагназуецца мокры снег. Тэмпературны фон на працягу суток захаваецца на ўзроўні ад 0 да 2 градусаў цяпла.